Ён прайшоў доўгі шлях ад простага манаха да уніяцкага мітрапаліта. Шмат вады сцякло ад тых часоў, калі ён пехатой ішоў з Баварыі ў Святы Рым, да тых, калі стаў першым генералам створанага уласнаручна базыльянскага ордэна. Ахрышчаны ў праваслаўе перайшоў у каталіцтва, а пазней прыняў уніяцтва і на яго карысць паклаў усё сваё жыццё. За часамі Язэпа Руцкага уніяцкая царква пачала істотна адрознівацца ад традыцыйных і праваслаўя, і каталіцтва. Яна, можна сказаць, набыла самастойны нацыянальны характар. Язэп Руцкі паходзіў з Навагрудчыны і з дзяцінства меў здольнасць да навукаў. Менавіта таму насуперак волі маці пасля заканчэння віленскай кальвінісцкай школы з'ехаў за мяжу. Гэты крок каштаваў яму спадчыны. Маці не даравала сыну змены веры. Учоба ў Празе, потым у Баварыі, дзе малады чалавек атрымлівае ступень доктара філасофіі, і нарэшце Рым, дзе Язэп Руцкі абраў свой далейшы шлях на доўгія гады. Грэцкая калегія ў Рыме рыхтавала для ўсходняй Еўропы будучых уніяцкіх місіянераў. Паспяхова скончыўшы яе ў 1603 годзе, Язэп Руцкі вяртаецца на радзіму і трапляе пад пратэкцыю самого мітрапаліта Іпатія Пацея. Здольнага маладога чалавека заўважылі езуіты і Ватыкан і вызначылі яму заданне пашырэння каталіцызму на землях усходніх славянаў, на праваслаўных землях Рэчы Паспалітай, калі магчыма, і Масковій. Яго зрабілі агентам. Яго змусілі, пераканалі прыняць праваслаўе, каб стаць сваім сярод земляў на тых землях, з якіх ён паходзіў. Пасля, адпаведна, ён прыняў уніяцтва. І пачынаецца руплівая праца на карысць пашырэння новай веры ў вялікім княстве. Дзякуючы таму, што мітрапаліт бачыў у Руцкім свайго пераемніка, царкоўная кар'ера апошняга складалася даволі лёгка і ўдала. Пасля смерці Іпатія Пацея кароль і вялікі князь Жыгімонт Ваза у 1614 годзе дае згоду на прызначэнне новым уніяцкім мітрапалітам Язэпа Руцкага. Рашэнне сабора і караля атрымлівае бласлаўленне самого папы рымскага Паўла V. Новы мітрапаліт разгортвае шырокую працу па ўсім вялікім княстве літоўскім. Закладаюцца уніяцкія школы, рэфармуецца інстытут манаства. Язэп Руцкі марыць пашырыць новую веру на ўвесь праваслаўны ўсход. Дбаннямі Язэпа Руцкага ў 1617 годзе афіцыйна ствараецца новы ордэн святога Базыля. З часам ягоныя манастыры з'яўляюцца па ўсім гаспадарстве. Базыльяне імкнуліся быць незалежнымі ад свецкіх уладаў. Ордэн працаваў на прынцыпе самакіравання. І самае галоўнае, у базыльянскіх школах навучанне вялося па-старабеларуску, і можна было вучыцца свецкай моладзі. Неаспрэчнай заслугай Язэпа Руцкага з'яўляецца заснаванне ім уніяцка-базыльянскага ордэну. Названа так у гонар аднаго з айцоў царквы Васіля ці Базыля Вялікага. Базыльяне актыўна займаліся кнігадрукаваннем і навучаннем, адчыняючы школы і калегіумы. Дзейнасць базыльянаў у сферы адукацыі часам параўноўваюць з дзейнасцю таварыства Ісуса у каталіцкай царкве.
Да сярэдзіны 17 стагоддзя на землях Вялікага княства было ўжо каля 40 базыльянскіх манастыроў. У тым ліку у Вільні, Навагрудку, Менску, Гародні, Полацку, Оршы і Пінску. Існавалі не толькі мужчынскія манастыры, але і жаночыя. Існуе такая думка, нібыта базальяне наогул уніяты скакалі пад езуіцкую дудку. Документы сведчаць пра іншае. Вядома, напрыклад, што базальяне судзіліся з езуітамі за крыж святой Ефрахіні Полацкай і не аддалі са сваіх рук гэтай святыні. На пасадзе мітрапаліта Язэп Руцкі не мог пазбегнуць спрэчак са сваімі ідэйнымі праціўнікамі, прыхільнікамі праваслаўя, у першую чаргу з Мелеціем Сматрыцкім. Вядома шмат палемічных лістоў уніяцкага мітрапаліта, напісаных на польскай і старабеларускай мовах, у якіх ён абараняе сваю пазіцыю і атакуе праваслаўных палемістаў. Калі чытаеш гэтыя перапіскі, міжволі ўзнікае думка: а што было б, калі у самых выбітных нашых дзеячоў таго часу не было падставаў спрачацца адно з адным? Што было б, калі яны свае сілы і розум скіроўвалі на карысць нейкай адной справы? Магчыма, тады можна было б пазбегнуць крызіса нашай культуры і мовы, што ўжо наспяваў. Але пытанні гэтыя назаўжды застануцца без адказу. Гісторыя не ведае умоўнага ладу. Але сёння мы ведаем, што уніяцкі праект быў рэгрэсам у параўнанні з папярэдняй мадэллю рэлігійнай талеранцыі. Гэта быў праявай контррэфармацыі. Ён разглядаўся Ватыканам як пераходная ступень праваслаўных да каталіцызму. І мы зараз ведаем, што гэтая мадэль, гэта імкненне да уніфікацыі рэлігійнага жыцця, замест таго, каб краіну ўзмацніць, паспрыяла яе аслабленню. А Язэп Руцкі назаўжды застанецца адным з самых паспяховых уніяцкіх мітрапалітаў. Нашчадкі скажуць: калі Міхал Рагоза стварыў унію і Пацій Пацей яе утрымаў, то Язэп Руцкі яе умацаваў, пашырыў і зрабіў сапраўднаю царквою.